Школьнікі, настаўнікі і вайскоўцы. Усяго ў акцыі прынялі ўдзел каля 300 чалавек. Моладзь з усёй вобласці знаёмілася з абмундзіраваннем, зброі і асноўнымі традыцыямі сучаснай арміі. Самым главным, наверное, моментом это является общение ребят ну, с военнослужащими, с представителями военкомата, с представителями воинской части 38-й бригады. Я думаю, что, конечно же, после таких мероприятий ребятам и захочется служить в армии. Это необходимо, потому что здесь, на самом деле, созданы все условия, чтобы человек развивался и физически, и крепко, и морально, духом. Очень радует то, что нет равнодушных. Ребятам очень нравится, ребята интересуются, задают много вопросов. В каких подразделениях стоит на вооружении то или иное оружие, та или иная единица техники. И уже даже находясь здесь, они себе выбирают дальнейшую уже военную специальность, что немаловажно. Пакуль некаторыя прыглядаюцца да армейскага ладу жыцця, іншыя ўпэўнена накіраваныя на тэрміновую службу. Паказваюць вынікі на спаборніцтве, этапы якога зборка і разборка аўтамата, падцягванне, адццісканне і жым гіры. Маларэцкі школьнік Дмітрый Смаль упершыню акунаецца ў армейскі быт. У розных гутарках чуў пра армію нямала, але на гэты конт у яго свае меркаванні. Впечатление то, что армия изменилась. Изменилось наше понимание к этой армии. Многие люди, которые еще служат, внесли понимание то, что не стоит бояться армии, то, что туда стоит идти. Она многому нас может научить. Тое, што ў арміі можна развівацца ў розных накірунках, дакладна, але ж некаторым будучым абаронцам неабходна справіцца з такой праблемай, як ранні пад'ём. Я посмотрел условия, то есть вообще служить так, как сказали, вообще не трудно. И кормят тут хорошо, то есть все замечательно. Вот. Условия хорошие, ну и подъем в 6 утра, то, что и следовало ожидать. Самое мое нелюбимое. Арганізатары акцыі ўпэўнены, падобныя мерапрыемствы даюць магчымасць юнакам упэўніцца: вайсковая служба — гэта не страшна, а наадварот, цікава.